Pochwalony Jezus Chrystus. Паважаныя браты і сёстры, сапраўды, як ва ўступе сказаў ксёндз біскуп, час рэкалекцыі – гэта вельмі важны час. Час, у якім чалавек, затрымаўшыся, пераасэнсоўвае не ўсё. Хтосьці многае, хтосьці толькі нешта, але так ці інакш гэта не змяняе факту, што гэта вельмі важны час. Ад апошніх рэкалекцый, можа, нічога не змянілася так знешне, мы жывём у тым самым доме, мы апранаем тую самую адзежу, спажываем тыя самыя любімыя прадукты харчавання, але ўсё ж такі часамі змяняюцца погляд наш на бліжняга, адносіны з Панам Богам. І вось гэты час, калі мы, затрымаўшыся, пробуем зрабіць такую пераацэнку. Ці сапраўды ўсё тое, што змянілася, оно змянілася на добрае. Сённяшні дзень прапаную, каб мы прысвяцілі пытанню, ці я люблю Бога, ці я веру ў Бога. Няхай вось гэтае слова «люблю» і «веру» пабудуць сёння такімі сінонімамі, вельмі блізкімі. Я памятаю, аднойчы рэкалекцыі, будучы ў семінарыі, прыехаў, запрасілі святара, рэкалекцыяніста, і ён на пачатку рэкалекцыі кажа: «Паважаныя семінарысты, нас там было хіба што, можа, каля 160 чалавек». Ён кажа: «Хачу вас аб нечым запытаць. Калі, напрыклад, вы сёння, кажа, знаходзіцеся ў семінарыі, прыйшлі на святую імшу, то я спадзяюся, што вы веруючыя людзі». Ну, і мы такія: «Да, конечно, тым больш, семінарысты». А ён кажа: «Ведаеце, што нягледзячы на тое, што вы ў семінарыі, што прыйшлі сёння на рэкалекцыі, што вы на святой імшы, то хіба што мае словы могуць вас засмуціць. Бо, кажа, зараз тое, аб чым я вас запытаю, каб не аказалася, што вы неверуючыя людзі». І ён нас пытае. Кажа, хто апошнім часам, напрыклад, кажа, апошні тыдзень, хто з вас звяртаўся да Пана Бога, з такімі просьбамі: «Пане Божа, дай мне гэта, дапамажы ў гэтым», і так далей, і так далей. Хто звяртаўся? Канешне, там усе, як сядзела нас там 150-160 чалавек. І кажа: «Ведаеце што, і вось гэта хіба што сведчыць пра тое, што вы неверуючыя людзі». І мы такія: «Ого, як так?» Ён кажа: «Не хвалюйцеся, прасіць у Бога трэба. Але, кажа, хачу вам запрапанаваць іншыя адносіны да Пана Бога. Каб вы, будучы ў семінарыі, таксама умелі развіваць у сабе іншую якасць, прысутнасці вашай у святыні. Ці то зараз, кажа, з тога боку алтара, ці потым, калі вырасціце, з іншага боку». І ён кажа: «Ці памятаеце такую Евангелію, што прыйшлі да Езуса нейкія людзі?» Я думаю, і мы таксама памятаем гэтую Евангелію, фрагмент гэтай Евангеліі, дзе, кажа, прыйшлі нейкія людзі, кажуць: «Пане Езу, слухай, ты супер. Мы у твоё імя абвяшчаем вось тое, што ты гаворыш. У твоё імя злыя духі выходзяць, выганяем злых духаў. У твоё імя мы аздараўляем хворых, лечым». А Езус Христос, кажа, глядзіць на іх і кажа: «А я вас не ведаю». І сапраўды, вось гэтыя словы Езуса Хрыста, яны як-то так, як маланка з неба.
Вот мы сегодня сказали б Иисусу Христу: «Пане Иисус, мы регулярно ходим каждый день у костел». Ну, некоторые из нас ходят. Я, например, ksiądz biskup, отец. Хтось из нас приходит, напевно. Але jeżeli не каждый день, то каждую неделю. И приходит суд Божий. И мы что Иисусу Христу кажем? Похвалений Иисус Христос. Ну, niekż привітатися треба буде з Ісусом Христом. І потім ми йому кажемо: «Это я. Пам'ятаєш, кожну неділю». А він стоїть і глядить, каже: «А я тебе не ведаю». Гіпотетично гэта можа быць так. Яно можа быць так, што мы кожны дзень прыходзім у святыню, але паўстае пытанне: ці мы ведаем Езуса Христа? Я хожу кожны дзень у краму, Евраопт. Ну, можа, не кожны дзень, у тыдзень 4 разы. Але гэта не робіць мяне працаўніком Евраопта ці дырэктарам камерческім. І ўвогуле там мяне пра мяне ніхто не ведае, хто я такі. І вось сённяшні дзень я прапаную, каб мы разабраліся з маёй любоўю да Пана Бога і з маёй верай да Пана Бога. Каб больш ясна зразумець, аб чым сёння будзем гаварыць, першы Божы загад. Майсей знайшоўся у гарах, Бог з ім размаўляў, і Бог дае яму 10, там яго не было добрых пару тыдняў, дае яму 10 загадаў, 10 слоў. І першы Божы загад гучыць як: «Не будзеш мець іншых багоў апрача мяне». Гэта наш пераклад. Ён прыгожы пераклад, зразумелы, але габрэйскія словы гучаць больш дасадна. Бог кажа: «Няхай паміж тваім тварам і маім нічога больш не будзе». Вот мы прыйшлі сёння ў святыню, і сёння нам Бог кажа, кожнаму з нас, это першы Божы загад. Першы. Няхай паміж маім тварам і тваім нічога больш не будзе. Вельмі важныя словы Божыя. Сапраўды вельмі важныя. Бог не хоча, каб паміж намі нешта было. Таму вось гэты святар, які запытаў нас на рэкалекцыях, кажа: «Калі ты прыходзіш на малітву, што перад вамі, паміж вамі, паміж табой і Богам? Справы, нейкія справы і справы, пытанні, праблемы». А ў першым Божы загадзе Бог кажа: «Не павінна там нічога быць». Прыклад Євангелія. Марта, Марыя і Лазар. Сцэна, калі памірае Лазар. Дасканала мы гэтыя сцэны памятаем з Євангелія. Прыходзіць даведаючыся, спачуваючы, прадбачачы, што Лазар зараз павінен памерці, яны пасылаюць да Езуса Христа, там нейкага пасланца, і кажуць: «Скажы Езусу Христу, што твой сябра Лазар памірае. Прыйдзі». Езус Христос што адказвае ім? Кажа, што не хвалюйцеся, гэтая хвароба не вядзе да смерці. Ну, Езус Христос сказаў: гэтая хвароба не вядзе да смерці. На другі дзень устаюць сёстры, бачаць, Лазар памёр. Што Езус Христос, пра што ён сказаў? Як он нас суцешыў, як не вядзе да смерці? Яны былі задаволены, што ён не памрэ. А ён памёр. На похараны Езус Христос не пайшоў. І гэта мы ведаем.
Ён праз некалькі дзён толькі з'явіўся у гэтым горадзе, і то не пайшоў да іх адразу. Ён быў на ўскраю горада. Падыходзіць, прыходзіць, даведаўшыся, што Езус Хрыстос вось на узбярэжжы гэтага горада, выходзіць Марта яму насустрач. І Марта кажа, проста пытае, кажа такія словы: «Калі б ты быў, то Лазар не памёр бы». Вот словы «калі б ты быў, то Лазар не памёр бы». Езус Христос нічого не адказвае. І не ідзе там, дзе быў пахаваны Лазар, ввогуле. Марта вяртаецца дадому. Ведаеце, што Марта робіць? Мне здаецца, яна мудрая жанчына была. Яна кажа да Марыі, сваёй сястры. Кажа, ведаеш што? Езус Христос хоча цябе бачыць. Езус Христос ввогуле нічога Марце не казаў, што скажы, хай Марыя прыйдзе. Ну, Марта як быццам бы схітравала ў гэтым моманце. Яна кажа, скажы, ну, нічога не кажа, а яна прыходзіць і кажа да сваёй роднай сястры, кажа, і Езус Христос хоча цябе бачыць, ідзі насустрач, ідзі паразмаўляй з ім. І Марыя прыходзіць да Езуса Хрыста. Так сама, як Марта. Укленчыла, яго там абняла за ногі. І даслоўна тыя самыя словы. Калі б ты быў, ён бы не памёр. Ні больш, ні менш. Тыя самыя словы. І пасля слоў Марыі Езус Христос, як кажа Евангелие, заплакаў, пакажыце, дзе яго паклалі. Ну і далей мы гэтую сцэну ведаем. У мяне заўсёды было такое пытанне. Як так? Две жанчыны аднолькава звярнуліся да Езуса Хрыста. Не ругалі яго, не выказвалі нейкія прэтэнзіі. Абсалютна. Проста. Як Марыя, так і Марта. Калі б ты быў, ён бы не памёр. Чаму Езус Христос пасля слоў толькі Марыі пайшоў і ўваскрасіў Езуса Христа, і ўваскрасіў Лазара? У мяне заўсёды это было пытанне. І адказам хіба што на гэтае пытанне ёсць першая сцэна, пра якую таксама мы ведаем, як Езус Христос быў у гасцях. Як прыйшоў, калі Лазар яшчэ жыў, Марта, Марыя. І ён размаўляў з Лазарам, і побач Езуса Христа сядзела Марыя. А Марта займалася справамі ў кухні, угасціць хацела госця. І памятаеце гэту сцэну, як прыходзіць такі момант, што Марта такая ўжо злая, ну, эмоцыі ў яе, яна выходзіць у эту з кухні, выходзіць там, дзе сядзеў Езус Христос, Лазар і Марыя, і што кажа, і што яна кажа? Яна звяртаецца да Езуса Христа і кажа: «Пане Езу, ці цябе гэта не кранае, ці цябе это ввогуле нічога не мяшае, што мая сястра тут сядзіць, а я адна ў кухні?» Вельмі падобная нашая малітва. Ну, прынамсі, я вельмі часта так бывае, як пакуль не злаўлю сябе на думцы, звяртаюся да Пана Езуса. «Пане Божа, скажы вось гэтаму, хай зробіць вось так. Пане Езус, скажы вось, каб гэты змяніўся. Скажы майму мужу, каб ён памяняўся. Скажы маю цёшчы, свякрові, каб яны змяніліся, скажы маім дзецям, каб яны пачалі вучыцца». Вось гэта наша малітва. Марты словы. А што в гэтым? І то так выглядае, як быццам бы Езус Христос сядзіць, і Езус Христос, ну, я б хіба што так сказаў бы, Езус Христос так не зарэагіраваў, быў хіба што, можа, больш спакойны і культуральны
культурны, і мог сказаць: «Марта, так во ж Марыя перад табой, скажы ты ёй сама. Чо ты мне галаву дурыш? Во ж яна, слухае цябе, скажы ёй сама». А Марыя проста сядзела ціха каля Езуса Хрыста. Чаму Езусу Хрысту спадабалася вось гэтая сітуацыя, пазіцыя Марыі, а не Марты? Больш Марыі, чым Марты. Бо Марыя хіба што прыйшла да Езуса Хрыста і ўвогуле запытала, мы ў Евангеліі не ведаем, але прынамсі так мне здаецца: «Пане Езу, што ў цябе чуваць? Можна я пабуду каля цябе? Ці можна? Ёсць у мне куча розных справаў, просьбаў, але ці я магу... От ты раскажы мне, як там апосталы? Дзе вы былі? Каго аздараўлялі сёння? Каго сустрэлі?» Вось такое сэрца Марыі Езус Хрыстус хіба што са свечкай шукае у сучасным свеце, нават у касцёле. Наколькі мы, прыйшоўшы да Езуса Хрыста, проста: «Пане Езу, прабач, у мяне куча розных справаў, але ввогуле, ці я магу пабыць каля цябе? От ці магу пабыць?» Хіба што вось гэта такое праўдзівае сэрца чалавека веруючага і таго, які любіць. Напэўна, кожны з нас хоць праз нейкі час, праз дзень, праз два, можа праз год, адчуваў сябе любімым чалавекам. І калі мы адчуваем сябе любімымі, калі хтосьці прыходзіць да нас і кажа: «Супер, што ты ёсць, і ўвогуле цешуся, што я магу сваё жыццё пражываць побач цябе». От калі прыходзяць да нас часамі дзеці і кажуць: «Мама ці тата, дзякую табе, што ты ёсць, і што я магу сваё жыццё пражываць побач цябе, побач вас, разам з вамі». І тады мы адчуваем любоў. Мы разумеем, што гэты чалавек нічого не патрабуе ад нас. І мы тады хочам яго адарыць усім тым, што мы маем. У Пана Бога тое сама, калі мы можам перавесці гэта на нашу чалавечую мову. Калі мы прыходзім да Пана Бога і так у такой цішыні свайго сэрца скажа: «Пане Божа, я тут. Я ведаю, мне куча розных справаў, але я тут. Я хачу быць побач цябе». І так як у выпадку двух жанчын, двух сясцёр, адна мела просьбу, і другая мела не просьбу, прагненне, каб брат жыў. І адна і другая, яны разумелі, што трэба будзе памерці рана ці позна. І брат памрэ рана ці позна, яны памруць. Але Езус Хрыстус зарэагаваў толькі на прысутнасць Марыі. Чаму? Бо яна мела іншае сэрца. Яна мела іншае сэрца. Мы часамі думаем, што з Пана Бога робім такога, можа, не да канца разумнага. «Пане Божа, ты вось гэта зрабі, тут падкарэкціруем, тут зрабі, тут мне папраў, тут падмалюй, тут дапамажы ў гэтым». Нам здаецца, што Бог не ведае, што нам трэба? Ён у свой час сказаў: «Паглядзіце на ліліі, паглядзіце на тое, на сёе». Ён ведае, толькі ён не знаходзіць сэрца, у якое ён можа ўвайсці і адарыць сваім благаслаўленнем. А чаму не знаходзіць? Бо як першы Божы загад: «Няхай паміж маім абліччам і тваім нічога не будзе». Мы згадзіліся б, не ведаю, можа згадзіліся б, але каб Пан Бог нам сказаў: «Паслухай, ксёндз Станіслаў, я ведаю, што ты ксёндз, окей. Ці згодзішся на тое, што тваё жыццё не будзе лёгкім, у некаторых момантах яшчэ будзе цяжэй, чым табе здаецца,
будуць у цябе хваробы, ты памрэш, яшчэ штосьці здарыцца, але адна ўмова: я заўсёды буду побач цябе. Згаджаешся з гэтым? Цяжкае пытанне. Яно датычыць кожнага з нас. Мы найчасцей, можа, адказалі б такі фідбэк Пану Богу, то, Пане Божа, то на што ты мне такі патрэбны? Ну ты ж павінен ствараць, паляпшаць якасць маго жыцця. Гэта не так. Гэта не так. Якасць будзе паляпшацца нашага жыцця толькі тады, калі будзе Бог побач мяне, калі я буду трываць у Богу. Ведаем такога святога. У гэты дзень мы віншуем сваіх пробашчаў. Ян Марыя Віяней, пробашч з Арс. І ён аднойчы у сваім касцёле бачыць, што хтосьці сядзіць у лаўках. І для яго это было троху дзіўнае, чаму, бо ў тыя часы, як жыў Ян Марыя Віяней, не было такого, што хтосьці зайшоў, памаліўся сабе і пайшоў далей. Там было так, альбо молімся на святой імшы, ну і нема чаго там заходзіць, ніхто і не заходзіў. І ён бачыць, сядзіць нейкі мужчына. Ён да яго падыходзіць, ну, з такім пытаннем, можа, ну, хто яго знае, можа, злодзей, можа, нейкіх іншых спраў патрабуе, ну. І пытаецца, паважаны спадар, а што вы робіце? А той кажа, малюся. А Ян Марыя Віяней, пробашч, кажа, ён быў вельмі пакорным чалавекам, вельмі пакорным быў. Ён кажа, а ведаеш, паважаны спадар, а ты мог бы мяне навучыць маліцца? І ён не з такім сарказмам, што типа, слышиш, я ксёндз, ты мне тут будзеш расказваць, што ты тут молішся. Не, ён у поўнай пакоры. Пытаю гэтага чалавека, ці ты мог бы мяне таксама навучыцца маліцца? А гэты чалавек такі не да канца, можа, разумеў, не да канца, можа, зразумеў гэтага пытання, кажа, ну, а што мне тут вас навучыць маліцца? Я прыйшоў, я сеў, я гляджу на Бога, а Бог глядзіць на мяне. Вот і ўся малітва. Дарэчы, самая якасная малітва, якая ёсць, у катэхізісе это можна прачытаць. Гэты прыклад Яна Марыя Віянея. Прыклад якаснай малітвы з верхняй паліцы. Я гляджу на яго, а ён глядзіць на мяне. Гэта ёсць сутнасць малітвы нашай, веры нашай, любові нашай да Пана Бога. І ў гэтым Божая любоў таксама будзе праяўляцца да нас. Тэрэса ад дзіцятка Езуса. Яна прыходзіла ў капліцу вечарам на адарацыю і засыпала. Заўсёды засыпала. І яна і спавядалася з гэтага, і не ведала, што рабіць. Ну, прыходзіць гэтыя паўгадзіны, і ўсё, і няма яе. І сніць сон. Тэрэса дзіцятка Езус, святая, доктар касцёла, дарэчы, сніць сон. І бачыць Езуса Хрыста і кажа, пане Езу, я цябе вельмі прабачаю, прабач мяне, калі ласка, я прашу цябе прабачэння. Я заўсёды засыпаю, як прыходжу да цябе на малітву. А Езус Хрыстос скажа, не клапаціся, не перажывай. І яна такая, ну як не перажывай, ну я ж прыходжу, я хачу вось малітву некую адгаварыць і так далее. Я прыходжу, я просто і засыпаю. Езус Хрыстос скажа, не прасі ў мяне прабачэння. Вельмі добра, што ты засыпаеш. А ты кажа, але як добра? Ён кажа, ведаеш што? Як ты засыпаеш, то ў мяне ёсць роўна 30 хвілін, калі ты маўчыш і нічога не гаворыш.
Вот яна гэта потым апісвае гэты сон. Езус Христус цешыцца, што мы прыйшлі да Яго не з просьбамі, а проста прыйшлі, як Марыя, сястра Лазара і Марты. Селі каля ног Яго і сказалі: «Пане Езу, я тут. Што ў цябе?» Канешне, Бог нам не будзе, ці Езус Христус гаварыць: «Вось ты, калі мы на малітве пачуем нейкі голас, будьце асцярожныя, гэта не факт, што Бог да нас гаворыць. Не спяшайцеся. Бог да нас, Ён не патрабуе слоў, каб да нас прамовіць. Мы, трываючы на малітве ў цішыні свайго сэрца, нават самі не зарыентуемся, як мы ўжо ведаем, што Бог нам сказаў, калі мы сапраўды пачнем вось так маліцца. Мы будзем ведаць, як паводзіць сябе з нашымі дзецьмі, з нашымі муж'ямі, жонкамі. Таму у свой час Бог гаворыць: «Дбайце пра Божае валадарства, а ўсё іншае будзе вам дадзена». Што такое Божае валадарства? Гэта Бог. Гэта Бог. Гэта Ён. Перадусім дбайце пра Божае валадарства, а ўсё іншае будзе вам дадзена. Мы думаем, што Божае валадарства гэта што? Гэта некае месца? Здаецца, памыляемся. Божае валадарства гэта Бог. І Ён хоча ўвайсці ў маё сэрца і адарыць мяне ўсім тым, чаго сапраўды мне патрэба, у чым ёсць патрэба, каб я мог камфортна пражываць сваё жыццё. І вось на заканчэнне сённяшніх нашых разважанняў адносна маёй веры, маёй любові да Пана Бога, вось варта запамятаць такую, хіба што простую справу, але вельмі важную, што я павінен быць з ім для Яго, калі мы гаворым пра Езуса Хрыста. З ім для Яго, а не з ім для нечага. Першы дзень нашых рэкалекцый. Мы гаворым пра некую, чаму неякую такім значэнні філасофскім, невядома які момант навяртання нашага. Што трэба змяніць, нешта там перакінуць, выкінуць, вырваць, выламаць. Не. Вот проста адказаць на гэтае пытанне. Ці я дбаю перадусім пра Божае валадарства, а ўсё іншае будзе мне дадзена, і ці сапраўды я з ім для Яго? А можа, я тут, у святыні, каб быць з ім для нечага? Першы дзень нашых рэкалекцый, і няхай Дух Святы дапаможа нам вось у гэтым разабрацца, і сапраўды, каб паміж Божым абліччам і маім нічога не было. Амен.